У гомельскім лялішным тэатры прайшоў дабрачынны навагодні ранішнік. Святочны падарунак зрабілі для дзяцей-інвалідаў. Хлопчыкі і дзяўчынкі разам з бацькамі прыехалі на ёлку з розных раёнаў вобласці. Фае тэатра для маленькіх гасцей разгарнулася чароўнае прадстаўленне пра вандроўніцтва смайлікаў. Гульні вакол ёлкі праводзілі каля 30 казачных і мультгерояў. Танцы, песні, карагоды, загадкі, конкурсы і нават дыскатэка. Праграма ўражвае. Такі падарунак дзеці запомняць надоўга. Хачу слова благодарнасці выразіць кукольнаму тэатру за помощь пры ўзвядзенні навагодняй ёлкі. І мы постепенно перадаём эстафету нашым районным председателям, которые будут на местах проводить и новогодние представления. Если дети лежачие, они, естественно, их посещают на дому. Не обошелся ранішнікі без галоўных герояў новогодніх святаў – Деда Мороза со Снягуркой. Яны урачыста запросили гостей на прогляд театральной премьерной постановки про Ваўка и лису и здарэння у лесе.